куртка свята наставника. И я вырашила нечто спытать у своей первой наставницы. Ирина Леонидовна, а чему вы стали наставником? Я стала наставником, Лизочка, тому что вельми любила свою первую наставницу. Хоть это было вельми давно, але як зараз я помню ее светлый твар, добрую усмешку, ласкавый позерк. А як я налюбила, коли у вучня усё вельми добра атрымлівалася, тады яна с задавальненнем ставила ему у дзённік пятёрку. Я во всем имкнулася быть подобной до своей первой наставницы. Нават коли с сябрами мы гуляли на улице, я была Верой Ивановной. Мамы гуляли тады у школу. Я любила назирать, як яна правярае шыткі, як ставіць адзнакі. І тады ўжо ў дзяцінстве я сур'ёзна для сябе вырашыла, калі я вырасту, я стану настаўніцай, як мая Вера Івановна. Гэта ж так лёгка, правярай сабе шыткі, дастаў сабе адзнакі. Вы зараз так лічыце, што настаўнікам быць лёгка? Ні, Лізачка, маё меркаванне змянілася, калі я прыйшла працаваць у школу, і да мяне прыбеглі мае першакласнікі на першы урок. Зараз я цвёрда ўпэўнена, што галоўная задача настаўніка – не паставіць адзнаку, не праверыць шытак, а галоўная задача настаўніка – гэта даць вучню добрыя веды, выхаваць яго добрага чалавека. А гэта справа не з лёгкіх, Лізачка. Што вы пажадаеце сваім калегам напярэдадні свята? Паважаныя калегі, мы ўсе добра разумеем свой асноўны абавязак – даць вучням веды. А слова «веды» ад слова «вядзі» – «вяду». Будьце дастойным прыкладам для сваіх вучняў, вядзіце іх за сабой, сеючы разумнае, добрае, вечнае. Ох, нелёгка гэта справа – сеяць разумнае, добрае, вечнае. Дарагія настаўнікі, ад усіх дзяцей кукаўскай школы я віншую вас са святам і жадаю вам шмат улюблённых у вас вучняў. А па сакрэту скажу, я вельмі люблю назіраць, як Ірына Леонідовна правярае шыткі, ставіць адзнакі.